Еўрарадыё.FM. Всім прывітання. Мы ў студыі Еўрарадыё ў жывым эфіры. Глядзець гэту трансляцыю можна таксама праз нашыя сеткі Facebook, ВКонтакте, Аднакласнікі і праз наш канал на YouTube. Зараз мы будзем абмяркоўваць, як маладыя палітыкі спрабуюць перамагчы наркаманію ў Беларусі. У нашай студыі будуць кандыдаты ў дэпутаты Станіслав Шашок. Яго зараз пакуль з намі няма, ён крыху спазняецца, але актывіст Пётр Маркелаў ужо з намі. Прывітанне, Пётр. Добрый дзень. Пётр, ну вось маем мы, як бы гэта сказаць, на руках такі документ, які называется «Закон Республики Беларусь о внесении изменений и дополнений бла-бла-бла-бла-бла по вопросам незаконного оборота наркотических средств, психотропных веществ, их прекурсоров и аналогов». Что з гэтым рабіць? Да, ну фактычна гэта як бы не документ, это просто ён выглядае, мае такую форму, як нібыта законапраект, які прапановваецца да разгляду, бо мы яго ў такой форме зрабілі. Ну і гэта законопроект пра, у першую чаргу, дэкрыміналізацыю і рэформу артыкулу 328. То бок там дастаткова шмат зменаў, я могу зараз коротко прайсціся па іх. То бок дэкрыміналізацыя, а не легалайз. Конечно, асноўнае наше патрабаванне легалайз Беларусь, часткай арганізацыі, якой я з'яўляюся, гэта адмена крымінальнага пакарання за захоўванне кантраляваных рэчываў у малых колькасцях. І якраз гэта законапраект, ён уводзіць такое размежаванне, ён уводзіць панятак значнай колькасці, і для дзеянняў з гэтымі рэчывамі у памерах, якія не перавышаюць значную колькасць, адказнасць будзе існаваць адміністрацыйная, не крымінальная. А зараз у Беларусі такое панятку, як значная колькасць увогуле не існуе? Не існуе. То бок атрымліваецца, што колькі б наркотычнага рэчыва і якога б наркотычнага рэчыва не было ў чалавека, яго чакае абсалютна роўная санкцыя з іншым, там, не ведаю, злачынцам. Я так разумею сітуацыю? Сапраўды так і ёсць. То бок ёсць шмат выпадкаў, калі судзяць там за пыл. Мы ведаем пра гэта. За пыл, але не ведаю, як тут не спрачацца. Я з аднаго боку разумею, пра што вы кажаце, але з іншага боку пыл-то не сам па сабе з'явіўся. Да? Калі з'явіўся пыл, значыць наркотычнае рэчыва было больш, калі яго было больш, значыцца яго было больш. Ну, не заўсёды яго больш. То бок вось недавно зусім да нас звярнуўся чалавек, напісаў на паблік, і потым я выйшаў з ёй на сувязь. І даведаўся такую гісторыю, супраць яе пачалі узбудзілі крымінальную справу па другой частцы артыкулу за тое, што то бок захоўванне з мэтай збыту. І як гэта адбылося, гэта была такая класічная падстава, калі чалавек, які трапляе ў поле зроку праваахоўных органаў, яны яго просяць, ці яе просяць як бы дапамагчы ім знайсці больш спажыўцоў, то бок паставіць больш людзей, таму што гэта ім выгодна, замест аднаго яны могуць атрымаць некалькі. І вось этот чалавек выпрашваў, ось у дзяўчыны выпрашваў невялікую плюшку як бы гашла, і ў выніку яна яму гэтую плюшку дала. То бок гэта фактычна быў пыл, это было там 0,1 грама. Это тое, што хопіць можна на адзін касяк. І за гэта супраць яе зараз убудзілі справу. Супраць яе, то бок фактычна ён яе справакаваў, але з гледзяшча праваахоўных органаў гэта была перадача гэта наркотыка з адных рук у іншыя, гэта распаўсюд. Гэта ўжо так мэта збыту, другая частка. Мінімум зараз ўжо, напэўна, 3 гады пасля новых зменаў. Вельмі цікава, вось літаральна сёння мне трапіўся на вочы пост у Фейсбуку былога следчага Яўгена Юшкевіча, які таксама займаўся наркотычнымі справамі. Ён там маляўніча апісвае сваю працу пра штурм кватэраў з дылерамі і гэтак далей. І у прыватнасці ён там піша, што ну не бывае такога, каб простая перадача наркотыкаў з адных рук у іншыя лічылася распаўсюдам з усімі выцякаючымі з гэтага наступствамі. Ну, справа ў тым, што ў беларускім крымінальным кодексе у артыкуле 328 прапісана проста збыт. Так? І пад збытам як бы не тлумачыцца, што збыт гэта менавіта перадача з мэты атрымання выгады. Не, ну там ёсць першая частка, гэта захоўванне і гэтак далей без мэты збыта, а вось другая гэта захоўванне, распаўсюд у прыватнасці, да, з мэтай збыта. Таму вельмі, ну я бачу, што ведаю, што ёсць гэты пост, я яго яшчэ не чытаў, але таксама я знаёмы з вялікай колькасцю выпадкаў, калі сапраўды за проста збыт без мэты атрымання нейкай
каштоўнаснай такой выгады людзей судзіць па другой, па трэцяй частцы, па чацвёртай частцы. І якраз у нашым законапраекце гэта праблема вырашаецца. Вось Стас прыйшоў, можа расказаць. Да нас далучыўся Станіслав Шишок, кандыдат у дэпутаты, дарэчы, немалаважна, па паўднёва-заходняй выбарчай акрузе нумар 99 у Мінску. Прывітанне, Станіслав. А можна я попрошу размовляць мікрафон? Да, тут усё атрымліваецца па ходзе. Мы абмяркоўваем збыт ці не збыт і распаўсюд ці не распаўсюд. Да? Якія тут могуць быць фармальныя крытэрыі? Ну, вось у кодексе мусіць быць нешта напісана, я не ведаю, ці ў законе. Да? Ну, правільна, у кодексах. Гэта будуць змены ў кодексы, у адміністрацыйны, там і крымінальны. Як можна адрозніць, ну, калі па-сяброўску адзін аднаму перадаў там, я не ведаю, нейкую колькасць наркотыкаў ад сапраўднага збыта, да, які адбываецца за нейкія грошы, але грошы гэта зараз не фігуруюць вось просто так, да, ты мне наркотыкі, я табе грошы, ўсё гэта робіцца там у месенджерах, да, у тэлеграме, праз блокчейн кашелькі і гэтак далей. Ці можна фармальныя крытэрыі тут нейкія ўжыць? Ну, я тогда откажу, да. Ну, конечно, натуральна павінны быць фармальныя крытэрыі, да, класіфікацыі там таго ж распаўсюда, да, збыта, ці як мы яшчэ там гэта кажам, да. І натуральна гэта есть ва ўсіх заканадаўствах, акрамя нашага. Ну, тут я б выдзеліў, наверное, два такіх галоўных крытэрыя. Ну, першае, гэта сама вага вось гэтага рэчыва, да, таму што, ну, натуральна, нават калі чалавек нешта распаўсюджвае, да, то бок трэба дзяліць, да, ці гэта, ну, нейкая дробная колькасць, да, ці гэта там, не ведаю, ідзе у прамысловых, да, нейкіх там аб'ёмах. Ну і па-другое, гэта тое, што мы ўвялі вось у нашым законапраекце, гэта ці чалавек мае за мэту как-то, ну, там по-расейску у нас, да, извлечение имущественной выгоды, да, то бок, калі ён сапраўды з гэтага зарабляе, да, гэта адзінае, да, то бок гэта адзіны выпадак. Калі, ну, гэта бытавы збыт, да, калі там, не ведаю, сябар падзяліўся з іншым там касяком, там, да, з травой, ну, гэта, як бы, лічыць такого чалавека, ну, распаўсюднікам, гэта, мякка кажучы, ну, нельга, да. Ну, калі чалавек зарабляе, гэта трэба яшчэ даказаць, то бок, што ён зарабляе сапраўды. Ну, конечно. Ну, мне здаецца, што у любым выпадку вельмі не шмат каго ловяць з вялікімі дозамі, да, то бок, ну, зразумела, што калі чалавека прымаюць там са 100 грамамі нейкага наркотыка, то найхутчэй ён з'яўляецца распаўсюднікам і найхутчэй ён не для сябе гэта набыў, да, хаця таксама по-рознаму бывае ў жыцці. Але людзей прымаюць з невялікімі дозамі і даказаць вось гэтую маёмасную мэту, мне здаецца, вельмі часта, вельмі цяжка. Таму-то і зноў жа, як мне здаецца, не прапісана ў нас у заканадаўстве вось менавіта нейкі механізм даказвання. Таму што ну, як ты дакажаш, нават калі ты сутыкнуўся з чалавекам, які робіць закладкі, там, ці бярэ закладку аднекуль, што нема тут маёмаснай выгады, немагчыма, да? Таму што маёмасная выгада ў адным месцы, а злачынства фармальна, фактычна, вось адбываецца тут у часе і ў прасторы, дзе грошай і перадачы грошай ніяк няма. Не, ну это магчыма. Это то, што робяць зараз у нас праваахоўныя органы, яны робяць такія працэдуры, якія называюцца кантрольная закупка, ці кантрольны нават продаж яны робяць, то бок это частка следства, частка, як бы, следчых эксперыментаў, яны это робяць. То бок, каб, ну, я згодна, трывалым доказам з'яўляецца тое, калі следчы сапраўды змог набыць нейкі наркотык у нейкага, атрымліваецца, дылера, ён гэта зрабіў, і все, тут сумневаў няма. Але ўсё ж такі шмат хто трапляецца, ну, менавіта недзе там дасылаючы каардынаты смс-кі там з закладкай, я не ведаю, свайму сябру, там, да, і усе гэтыя дылеры, яны могуць проста касіць пад сяброў тых, каму яны прадаюць наркотыкі, і яны могуць прыкрываць адно аднаго, і такім чынам яны, згодна вось такім падыходам, які вы прапаноўваеце, на мою думку, будуць сыходзіць ад адказнасці.
Ну, я могу яшчэ дадаць, што зараз жа існуюць такія таксама інструменты, як очная ставка, правільна, і іншыя, якія дазваляюць следству разабрацца, ці сапраўды гэта быў сябар тых, каму ён прадаваў. То бок, ну, і тут можа Стас нават больш ведае, як следства можа даказаць. Не, я просто хацеў увогуле сказаць пра адваротны бок, да, тое, што у нас наадварот ёсць на практыцы, калі следчыя органы вось сапраўды проста сяброў, да, як бы сумесных спажыўцоў, калі так можна іх назваць, раскручваюць там на другую ці трэцюю частку артыкула. Натуральна, калі аднаго недзе там злавілі, калі ён там падымаў за гэтую закладку, і потым кажуць, вось, ідзі да свайго сябра і папрасіў яго, каб ён табе там нешта там адсыпаў, да, ну, то бок, зразумела, яму пагражае да 5 год, ён будзе рабіць усё, што заўгодна, да, то бок, і ён ідзе да свайго сябра, і потым той сябра, які з ім, як бы, ну, падзяліўся рэчывам, да, гэта яму ўжо будзе другая там ці трэця частка, вось. Распаўсюд. З мэтай збыту. Да, з мэтай збыту. Я думаю, што шмат хто памятае гучную справу, яна так праходзіла як смяротная наркавечарынка, да, дзе было 8 маладых людзей, адна дзяўчына памерла. Наколькі я памятаю, тая дзяўчына, якая набывала для ўсёй гэтай кампаніі наркотык, яна праходзіла па той жа справе, але атрымала больш жорсткі тэрмін. Хаця, на маю думку, у прынцыпе, у чым яна была вінаватая? Усе ў гэтай кампаніі неслі абсалютна салідарную адказнасць, усе, хто быў згодны ўжываць гэты наркотык, так? Вось, ну, але чыста тэхнічна, вось, менавіта гэты чалавек зрабіў акт набыцця і, як гэта сказаць, падзяліўся, да, наркотыкай з усімі астатнімі. Тут вот у такіх выпадках я логікі не бачу. Там дваім чалавекам, ну, ці дваім, да, пакаранне за абмежаваннем свабоды, то бок яшчэ адзін чалавек зараз там у калоніі. Але сапраўды эта справа прайшла дастаткова неяк мякка, і пакаранні былі дастаткова мяккія, бо ўсё ж такі выпадак для нашай сістэмы, так, бо ўсё ж такі это выпадак звязаны з смерцю, так, і як бы нібыта частка 5 магла б тут спрацаваць. Але з-за таго, што было публічная ўвага да гэтага кейсу, пэўна, вось усё ж такі пайшло па лепшаму сцэнару для удзельнікаў той вечарыны. Але мне здаецца, што ўсё роўна, ну вось мы назіралі ў гэтым выпадку такі падыход, што з 8 чалавек, там ці з 9, я ўжо дакладна не памятаю, сапраўды нехта набыў наркотыкі і раздаў іншым, да, і ён атрымаў, ці 2 чалавекі, да, вось з гэтых 8, яны атрымалі больш жорсткія тэрміны. Вось гэта сітуацыя, ад якой, я так разумею, ваш праект закона мог бы выратаваць. Да? У якой бы ўсё ж такі гэтыя людзі апынуліся б не больш вінаватымі, там, ці нават не вінаватымі для крымінальнай адказнасці, ну, ці правільна я разумею? Да, наконт выратаваць ад розных сітуацый, да, у нас у законе шмат чаго, акрамя вось там без мэтай маёмаснай выгады, да, прапісана, вось, і я скажу тое, што увогуле, да, смерць гэтай дзяўчыны здарылася ў тым ліку, да, што гэтыя маладыя людзі, яны проста баяліся, ну, першы час, там, першых хвілін 40, да, яны проста баяліся вызваць хуткую дапамогу, таму што яны сядзелі і думалі, што рабіць, ну, натуральна, як бы ніхто не хоча апынуцца за кратамі на 12 год. Вось, што казаць вось датычна да тых людзей, якім далі больш жорсткія пакаранні, да, ну, па-першае, астатнія там былі непаўнагадовыя людзі, да, ну, вось, гэта, можа, таксама сыграла, але важны фактар таксама той, што я дакладна ведаю, што адзін з людзей, ну, вось, які асуджаны, да, быў, ён адмаўляўся, ну, як бы, то бок ён не тое, што адмаўляўся, ён проста рэалізоўваў свае працэсуальныя правы, да, і то бок ён там адмаўляўся ад асвідзецельствавання, да, і гэтак далей. І то бок тут таксама ёсць такі кампанент, што сістэме, да, ёй вось трэба ўсё-такі кагосьці пакараць, да, то бок трэба, але натуральна сапраўды гэта людзі, яны у роўных, ну, як бы, у роўных адносінах, да, ну, яны ўсе скідваліся, да, на тое, каб спажыць, і, ну, там сапраўды няма распаўсюдніка, ну, як такавога, да, то бок у гэтай сітуацыі. Вось. Вельмі сумныя сітуацыі здараюцца. У прынцыпе, абодва маіх суразмоўцы і па правую, і па левую руку прывялі прыклады таго, як ўсё ж такі не трэба было прыцягваць да крымінальнай адказнасці людзей. І я таксама знайшоў, вельмі хутка пакапаўшыся так пару секунд у галаве, прыклад вось той смяротнай вечарынкі, дзе людзі, якія абсалютна фармальна набывалі наркотык для ўсёй кампаніі, атрымалі большыя тэрміны, чым тыя, хто яго разам з імі абсалютна ў той жа кампаніі ўжываў. І мне здаецца асабіста, што такіх выпадкаў, конечно, у нашай сітуацыі мусіць стаць менш, і што нашае правасуддзе мусіць быць больш гнуткім і дынамічным да тых, хто проста спажывае наркотыкі.
Прапануецца праект закона на гэты конт. Што перашкаджае прыняць гэты праект закона, якія перашкоды стаяць на яго баку. Мы пра гэта паговорым праз кароткую музычную паўзу і паўзу на навіны. Заставайцеся на Еўрарадыё. Еўрарадыё. Гэта толькі актуальная інфармацыя, аналітыка, музыка і крытыка. Мы незалежная крыніца інфармацыі ў тваім рэальным жыцці. Мы першае рок-радыё Беларусі. Мы 24 гадзіны ў інтэрнэце і на спадарожніках. Еўрарадыё. Час ведаць, што адбываецца. Еўрарадыё. Навіны наша справа. Вітаю, каротка пра асноўныя падзеі. Нашая краіна не атрымае $200 мільёнаў апошняга 7-га траншу крэдыту Еўразійскага фонду стабілізацыі і развіцця. Пра гэта піша Тутбай, спасылаючыся на прэс-службу Еўразійскага банку развіцця. У рамках крэдыту, нагадаю, Беларусь атрымала амаль $2 мільярды і апошні транш у 200 мільёнаў беларускія ўлады планавалі атрымаць у красавіку. Аднак расійскія эксперты заявілі, што Мінск спазніўся з выкананнем неабходных умоваў атрымання траншу. У прыватнасці, новы праект закона аб банкрутстве быў унесены на разгляд у парламент несвоечасова. А пазней міністр фінансаў Расіі Антон Сілуанов заявіў, што Беларусь атрымае і $200 мільёнаў крэдыту ЕФСР і $600 мільёнаў расійскага дзяржкрэдыту. Аднак ні тыя, ні гэтыя грошы ў Мінск не прыйшлі. Сёння Александр Лукашенко выказаўся пра амерыканскі корпус у Літве. 30 танкаў – гэта проста смешна супраць беларускай арміі. Гэтыя выказванні прагучалі на дакладзе ў ваенна-палітычным становішчы, рызыках, выкліках і пагрозах для Беларусі. У гэтым мерапрыемстве бралі ўдзел дзяржсакратар Рады бяспекі Беларусі Станіслаў Зась, міністр абароны Андрэй Раўкоў і начальнік галоўнага разведвальнага ўпраўлення Павел Ціханаў. Насельніцтва не толькі Беларусі, але і Мінска пачало імкліва скарачацца. Гэтак у Мінску ад пачатку года скарацілася больш чым на 6 000 чалавек. Па стане на 1 кастрычніка насельніцтва Беларусі паводле Белстату склала 9 554 800 чалавек. Крышку пра надвор'е, заўтра яшчэ болей пахаладае. Пройдуць кароткачасовыя дажджы, дзе-нідзе з мокрым снегам, вецер будзе часам парывісты. Уначы ад 0 до +6, удзень ад 3 до 10 градусаў цяпла. Еўрарадыё.фм. Вяртаемся ў студыю Еўрарадыё, мы ў жывым эфіры і мы размаўляем пра тое, як маладыя палітыкі спрабуюць перамагчы вырашыць праблему наркотыкаў у Беларусі. Нашы госці — гэта кандыдат у дэпутаты па паўднёвай заходняй выбарчай акрузе нумар 99 Мінска Станіслаў Шашок, яшчэ раз прывітанне. Станіслаў, і актывіст Пётр Маркелаў. Пётр, вы пакуль не кандыдат, правильно? Не, я гэта не кандыдат, Пётр, гэта было некалькі гадоў таму. Я памятаю, цяпер просто пакуль што актывіст. Даверная асоба. Даверная асоба, відаць, Станіслава, да? Ну, я разумею, чаму маладых людзей хвалюе гэтая сітуацыя, якая ўтварылася ў Беларусі з пакараннем за наркотыкі. Ну, таму што яны маладыя. Я не ведаю, ці на вашу думку гэтая праблема датычыцца ўсіх узростаў? Мне здаецца, што ўсё ж такі найбольш моладзі. Мне хвалюе, таму што я не магу папаліць траўкі і без пакарана ў Беларусі. Станіслаў, як вы лічыце, ці можна зрабіць у Беларусі палітычную кар'еру на наркотычным пытанні? Бо мне здаецца, што збольшага людзей, выбаршчыкаў, гэтая тэма, яна адразу насцярожвае. Я не скажу, што адштурхоўвае, да? Але вось даводзіцца, відаць, тлумачыць, да? Што мы не за тое, каб тут шпрыцы валялись па ўсіх пад'ездах, да? Так? Да, я скажу, что калі атрымаецца людзей пераканаць, што з нашым артыкулам 328 не ўсё ў парадкі, то ўжо з астатнім будзе значна лягчэй у плане. Людзі ўсё ж такі пакуль што не разумеюць, ці не ўсе разумеюць, што з гэтым артыкулам нешта не ў парадку, так? Ну, канешне, гэтая тэма ўвогуле, яна яшчэ 2 гады таму, вось, калі мы толькі пачыналі, яна ўвогуле была пад, ну, як бы, можна сказаць, закрытай, да, ці запретнай гэтая тэма, і ўвогуле, ну, як бы наркотыкі, што, ну,
ну як бы гэта нават не абмяркоўвалася ў грамадстве і все баяліся гэтай тэмы. Вось, але ну тут натуральна за гэтага артыкула, да, пакутуе шмат людзей і ну як бы просто ўжо не абмяркоўваць гэта, не падымаць гэтае пытанне ўжо было немагчыма. Наколькі я памятаю статыстыку, 17 000 чалавек у Беларусі сядзіць праз артыкул нумар 328 крымінальнага кодекса. Вельмі, да, розныя статыстыкі нам уже там то з аднаго боку там адні лічбы кажуць, з іншага боку другія лічбы. Ну я магу сказаць, што дакладна недзе каля 4000 людзей асуджаецца ў год по артыкулу 328. То бок гэта можа быць частка людей, з гэтых можа быць абмежаванне волі, да, то бок ну калі пра першую частку казаць, але ну калі так падлічыць вось з 2015 года, да, з гэтага дэкрэту, то ну там можа недзе там 15 000, там 17, не ведаю. Але наўрад ці, ну і зразумела, дарэчы, 4000 людзей, у кожнага ёсць сваякі, сем'і там малыя, вялікія, то бок у выніку гэта робіцца трагедыяй давольна вялікай колькасці людзей. Але мне здаецца, што не ўсе з іх жывуць у паўднёва-заходняй выбарчай акрузе. Ну таму ўсё ж такі давядзецца вам складана і давядзецца шмат тлумачыць пра тое, ну чаму менавіта вас і чаму менавіта з такой праграмай трэба абіраць выбаршчыкам. Хто там, дарэчы, вашы канкурэнты і што яны тлумачаць людзям? Ой, мае канкурэнты з усімі яшчэ незнаёмыя. Вось так, каб прям быць знаёмы. Дарэчы, у сераду іду на дэбаты, можа там пазнаёмлюся. Клас. Это афіцыйныя дэбаты, тэледэбаты так, на Беларусь-3, тэледэбаты на там на Беларусь-3 ці нешта. Але гэта запіс, наколькі я памятаю. Ну, конечно, да. Не будзе трансляцыі. Там, да, там усё будзе, да, запіс і потым. Ну, але асноўны кандыдат. Ну, асноўны гэта Камароўскі, да, такі ёсць дэпутат. Ну, чалавек не вельмі, скажем, заўважны у нашым нейкім поле, да, парламенцкім, як, напрыклад, Марзалюк той же, да. Вось, але адзінае, што я пакуль пра яго ведаю, і гэта, ну, можна сказаць, добрае, тое, што не галасаваў за закон аб адтэрміноўках. Вось. Гэта проста адна з нашых тэмаў, таму будзе аб чым з ім паразмаўляць. У тым ліку, ну, таму што мы, моладзевы блок, падымаем не толькі 328 праблем, а яшчэ адтэрміноўкі і прымусовае размеркаванне студэнтаў. Вось, абсалютна слушна вы мне заўважылі ў перапынку, што мы, акрамя увядзення такого панятку, як колькасць, да, абсалютна не прайшліся па асноўным палажэнням гэта праекта закона, які вы прапануеце. Ці можна вось асноўныя прапановы, як вы плануеце вырашаць? Ну вось сапраўды вводзіцца панятак малой колькасці, і гэта пераносіцца ў адміністратыўны кодекс. За дзень у памерах, якія менш за крупны памер, але больш за значную колькасць, это будзе першая частка як бы артыкула. Потым будзе асобна адказнасць за крупны памер. Ну і таксама это ўжо сказаў, што заходзіць панятак з мэтай збыту і з'яўляецца панятак з мэтай извлечения имущественной выгоды. То бок менавіта продаж так павінен будзе класіфікавацца. Таксама з трэцяй часткі ўходзіць панятак як бы тягачающее обстоятельство особо крупны размер. Прабачце, Пётр, я пераб'ю. То бок замест распаўсюда Не, замест мэту збыта зараз будзе передача цэлю імущественнай выгоды. То есть гэта павінна... То бок распаўсюд ёсць, але замест ось распаўсюд з мэтай збыта з'яўляецца распаўсюд з перадач з атрыманнем маёмаснай выгады. Да, я хочу, да, дадаць то, што да, там, па-першае, уводзіцца як бы замест збыта, да, з цэлю извлечення імущественнай выгады, да, але таксама калі вось проста, ну, там, адзін іншаму там перадаў там некае рэчыва, да, там, то гэта будзе ўжо як бы першая частка, да, класіфікацыя як проста передача. Ну, ну калі гэта будзе ў значным памеры. Вось. Ну і таксама з важных... Калі ў незначным, так гэта адміністрацыйна, да. Як ва ўсіх краінах. Мы якраз тут дыскутавалі ў першай частцы праграмы, як можна адрозніць простую перадачу ад няпростай, там, да, распаўсюд з мэтай ці без мэтай. Але ладно, ўжо не будзем вяртацца да гэта. Складана, але можна, такая была аснова. Пётр, так, яшчэ з важных рэчаў сапраўды гэта тое, што прыбіраецца ў складзе прызнак прыкмета ў складзе арганізаванай злачыннай групіроўкі з часткі 4. Бо зараз закладчыкаў, то бок людзей, якія ў самым нізе гэтай злачыннай як бы групіроўкі, так, якія проста робяць закладкі, іх асуджаюць мінімум на 8 год. Гэта мы лічым, это ну не справядліва, і адказнасць для арганізатараў такіх злачынных групіровак будзе ўводзіцца аддзельна. То бок яны будуць атрымоўваць якраз вось тыя срокі, якія пазначаны мінулай часткай 4. А тым простым як бы закладчыкам ім нельга даваць такія тэрміны. Да, я ну таксама скажу, што сапраўды вось маці 328, да, вось гэтая супольнасць у іх
амаль вось ва ўсіх, хто яшчэ актыўны з іх, да, дзеці менавіта па 4-й частцы асуджаны толькі з-за таго, што яны былі ў складзе арганізаванай злачыннай групоўкі. Там тэрміны яны нават не 8 год, там 10, 12, 14 год. Вось. Але калі у нас за збыт і так даецца там пакаранне там 8, да, там год, то просто судзіць на 20 год чалавека за тое, што ён у складзе злачыннай групіроўкі, гэта сапраўды... Чалавек апынаецца ў складзе злачыннай групоўкі ў той момант, калі ён дзе-небудзь бярэ, я не ведаю, там вялікую закладку, да, якую нехта пакінуў, і вось гэта той самы удзельнік, другі удзельнік злачыннай групоўкі, да, які і ўтварае ланцужок да злачыннай групоўкі з гэтым чалавекам. І фактычна чалавек, які проста ходзіць туды-сюды і фасуе гэтыя закладкі па розных месцах, ён атрымліваецца часткай злачыннай групоўкі. Я яшчэ чуў пра такое, што калі ёсць GPS-каардынаты, напрыклад, якія супадаюць у розных тэлефонах, да, у людзей, якія ў адным месцы, там, дзе была закладка, таксама можна у прынцыпе за злачынную групоўку можа працаваць сапраўды. Вось, то бок гэта яшчэ адна важная змена, якую мы прапануем, і таксама мы прапануем вярнуць узрост крымінальнай адказнасці да 16 год, хаця б ужо да 16, уже не кажучы пра 18 год, бо нельга 14-гадовых людзей судзіць за гэтае ж, бо это людзі, якія яшчэ не аўтаномныя, якія яшчэ не сфармаваліся. Да, недавно быў прысуд, да, калі там падлеткам, калі іх спаймалі, да, ім было там, аднаму з іх там увогуле было 15 год, і потым вось мы хадзілі на гэты суд, ім далі па 10 год калоніі за вось, закладкі з марыхуанай. Мы таксама лічым гэта не вельмі адэкватны падыход, не кажучы ўжо аб тым, што увогуле для падлеткаў павінна быць там ювенальная юстыцыя, то бок асобае правасуддзе, да, якое... Спрабаваць выпраўляць іх, да, без накіравання ў гэтыя установы. А наконт, скажем так, якасці віда рэчываў, ёсць нейкія адрозненні? То бок, марыхуана асобна, альфа-ПВП асобна, ці ўсё ж такі, як зараз, зараз гэта ўсё асабліва небяспечныя рэчывы, наколькі я памятаю. Ёсць два тыпы рэчываў, ёсць небяспечныя рэчывы і асабліва небяспечныя рэчывы. Таксама мы прапануем прыбраць вот гэта отягчающую прыкмету, да, пра асабліва небяспечныя рэчывы, бо рэчывы, якія ёсць асабліва небяспечнымі, яны часта могуць выклікаць маюць меншы патэнцыял для ўзнікнення залежнасці, чым рэчывы, якія проста небяспечныя. Бо гэты прызнак прыкмету трэба ўбраць з трэцяй часткі. Вось. І сапраўды было б класна, то бок гэта тое, што прапануе законапраект, каб Савет Міністраў разгледзеў так гэты спіс крупных памераў і у залежнасці ад там небяспекі, да? Ад небяспекі, ад некай сутачнай, скажем, патрэбнасці спажыўца, яны усталявалі ўжо спіс значных памераў. То бок, і таксама ёсць шмат супярэчнасцяў у гэтым спісе крупных памераў. То бок для МДМА крупных памераў ўжо 1 грам. 1 грам это каля там 7 разовых прыёмаў сярэдніх, так? Для ЛСД гэта ўжо там 1000 ці 10 000 разовых прыёмаў. Таксама 1 грам, але дазіроўка для ЛСД там 150 мікраграм. То бок гэта трэба непараўнальныя, так, гэта калі вымяраць у разовых дозах гэтыя памеры. То бок трэба тут навесці парадак таксама. Все ж таки я не зразумеў, ці прапануе закон нейкае стаўленне рознае да розных наркотыкаў. Так, у нас, на жаль, вось у гэтым законапраекце няма такога, каб там за, умоўна кажучы, там за марыхуану адзін тэрмін, там за гераін іншы, да, вось такога менавіта няма, але мы вось пакуль што, да, таму што гэта больш складанае, размежаванне, да, але пакуль што... складанага за марыхуану адзін тэрмін, за гераін іншы. Гэта размежаванне ўводзіцца толькі ў выглядзе, яно можа быць уведзена праз усталяванне адпаведных значных... Да, і мы прыбіраем вось гэты асоба апасны там кампанент, таму што натуральна у нас, калі я не памыляюся, за гашыш гэта лічыцца асоба апасным. Гашыш лічыцца. Вось, але гашыш гэта тая ж самая ТГК, там, да, тая ж самая марыхуана, таму... То бок, гэта нейкі наступны іншы крок, да, каб ужо ўводзіць дыферэнцыяцыю па наркотыках. Ці гэта крок не патрэбны ўсё ж такі? Я патлумачу проста маё стаўленне да праблемы, яно ўсё ж такі палягае ў тым, што рана ці позна мусіць быць легалізаваная марыхуана, але не ўсе астатнія наркотыкі, да? А вы ўсё ж такі пакуль што прапануеце ці дэкрыміналізоўваць усе наркотыкі,
ці пакідаць ізноў жа аднолькавыя пакаранні, няхай адміністрацыйная, няхай і крыху меншая, для ізноў жа ўсіх наркотыкаў вводзіцца дыферэнцыяцыя па памеры, але не ўводзіцца дыферэнцыяцыя па сутнасці наркотычнага рэчыва. Все я правильно излагаю, да? Абсолютно. Не, вот эта мера увядзення дыферэнцыяцыі па сутнасці рэчыва, яна можа быць і карысная, так, але больш крытычная ў нашым выпадку, бо мы все-таки кажам пра правы чалавека, пра правы асобы, пра свабоды асобы. Мы все-таки кажам пра тое, што спажывец не злачынцы, спажывец не павінен карацца крымінальна. Ніякіх рэчываў, будь то это спажывец канабісу, канопляў, ці гэта спажывец гераіну, ці спажывец альфа-ПВП, мефедрону і ці МДМА. То бок чалавек сам сабе вораг, калі ён там ужывае, умоўна кажучы, гераін, ён рызыкуе сваім здароўем і все. Вось, але не сваёй свабодай. Не, конечно, калі гэта чалавек, які спажывае там гераін, будзе учыняць нейкія гвалтоўныя злачынствы, конечно, яго трэба наказваць. Але ён будзе адказваць па іншых артыкулах крымінальнага кодекса за тое, што ён учыніў. Вось мне здаецца, тут таксама ёсць пэўная хіба, таму што як МУС вядзе сваю палітыку ў дачыненні да наркотыкаў, ўсё ж такі у тым ліку і праз сцвярджэнне, што праз наркотыкі і у стане наркотычнага ап'янення злачынствы пэўныя робяцца. Вось. І таму трэба з імі змагацца. З наркотыкамі. Ну, гэта не хіба, гэта хутчэй хіба МУС, бо Сусветная арганізацыя аховы здароўя кажа, што толькі 10% людзей, якія спажывалі псіхаактыўныя рэчывы, яны маюць праблемнае спажыванне, то есть маюць праблемы з спажываннем, хутчэй за ўсё звязаныя з залежнасцю ці узнікаючымі праблемамі ў іншых сферах. Так, то бок это маленькі адсотак, то бок нельга 90 іншых адсоткаў так жа краць, нібыта яны ўжо маюць праблемы, і то праблемы не заўсёды будуць звязаныя з гвалтоўнымі злачынствамі. Гэта могуць быць праблемы псіхалагічныя. Это может быть просто захворванне, разлад асобы звязаны з залежнасцю. Добра, ёсць праект закона, што з ім цяпер рабіць? Ну, я так разумею, што ёсць надзея, але невялікая, што Станіслав пройдзе ў дэпутат і там зможа набыць заканадаўчую ініцыятыву. І, я ў прынцыпе сам крыху усміхаюся, калі кажу пра гэта, да? Які план Б? Да, я скажу тое, што не толькі ж я вылучаюся ў дэпутаты, у нас ёсць моладзевы блок, там ёсць яшчэ 7 дастойных кандыдатаў, вось, і нават калі не я, то можа ёсць там пэўны шанец там у аднаго чалавека там быць ці... Лукашенко, дарэчы, сказаў, што маладыя мусяць прайсці. Я так, конечно, баюся, што ён канкрэтных асобаў меў на ўвазе, але можа і не. Да, але б калі я быў Лукашэнкай, як мінімум аднаго б чалавека з моладзевага блока я б дакладна бы прапусціў. Вось. Але ўсё ж такі, калі казаць сур'ёзна, то мы ж увогуле з гэтай праблемай працуем не першы год, да, і нават тыя папраўкі, якія ўжо прыняты, да, у 328 артыкул, я таксама лічу, што гэта ў тым ліку і як бы і наша заслуга, то бок нашай працы, да. Вось. І, натуральна, вось у нас ёсць уже законапраект, у нас сапраўды ёсць эталон, які, як бы не, как это сказать, не жалко, да, всеми силами продвигать. Вось, и тому, калі нават мы не проходим у парламент, мы, як бы продолжим, по-першае, казаць про гэты законопроект, по-другое, добра, як бы, калі я не прайшоў по гэтай акрузе, ёсць депутат там праўладны, які прайшоў, мы будем пытаць з яго, то бок, вось я працаваў, да, у нас ёсць за нами як бы таксама стаяць выбаршчыкі, да, у нас ёсць законапраекты, будзем сустракацца, то бок будзем працаваць з тымі, хто пройдзе ў парламент. Будзеце шукаць нейкія законныя шляхі для таго, каб давесці гэты праект да экспертызы, ці прынамсі гэта ўжо наступны этап, да, да слуханняў там і гэтак далей. Парламент же у нас як бы не прапановвае законапраекты звычайна, то гэта робіцца. Але можа. Дэпутаты маюць права заканадаўчай ініцыятывы, то што яны ім не карыстаюцца, это пытанне стратэгіі, так, таму што можна таксама працаваць з гэтым законапраектам не толькі з парламентам, можна працаваць з законапраектам з Міністэрствам унутраных справаў, з нацыянальнымі цэнтрамі правых даследаванняў экспертызы, з адміністрацыяй прэзідэнта і іншымі дзяржаўнымі органамі, бо яны ўсе прымаюць гэта рашэнне. Сябры, надышоў час нам разыходзіцца. Што сказаць? У прынцыпе, мне здаецца, што праект закона хорошы.
Вось і так ці інакш можа і не ў такім выглядзе, можа і як-небудзь па-іншаму трэба наркотычнае заканадаўства пераглядаць, калі не ў бок легалізацыі, дык у бок дэкрыміналізацыі. Дакладна з гэтай высновай спадзяюся, што аргументы, якія нашыя госці нашага эфіра прадставілі тут у нашай студыі, яны дойдуць прынамсі да слухачоў, а калі пашанцуе і да тых, хто зараз не слухае, але было б неплохо, каб паслухаў кандыдат у дэпутаты па паўднёва-заходняй выбарчай акрузе нумар 99 Станіслав Шашок і яго давераная асоба Пётр Маркелаў былі ў студыі Еўрарадыё. Дзякуй, хлопцы, да пабачэння. Дзякуй. І Павел Свярдлоў працаваў пры мікрафоне. Пачуемся на Еўрарадыё.